Pochwalony Jezus Chrystus. Вітаю вас вельми сердечно, дорогі слухачі і глядачі Радіо Марія. Як вельми добре, що Бог у своїй великій любові дозволяє нам зустрічатися кожний тиждень, щоб розважати про сімейне життя, про любов жонки і мужа, мужа і жонки, любов батьків до дітей, дітей до батьків, але найважніша любов, найважніша – це любов Jezusa Chrysta do nas. Это любовь нашего Пана до своих детей. И Он вельми добрый до нас. И Он вельми нас любит. Он вельми пещатливый, як мы тиждень тому казали, до своих детей, до нас усіх. Вельми нас любит. И Его любовь пещатливая, деликатная, нежная, так можно сказать на российской мове. Вельми Он чує у своей любови. Niechaj сегодня веде нас Мать Божия. Хочу до яе звернуться, потому что это так само пяшчота Пана Бога. И Он дал нам Марию. И Он дал нам Маці и Деву, женщину, яка так само показыває нам пяшчоту Небесного Отца, пяшчоту Бога, який заклопочений про чоловіка, який у своїй милосердності добрині допомагає нам, як познати, як полюбити, як бути, як жити в згоді, любові. Марія, як чоловік, вчить нас цієї пяшчоти, цієї звичайної, щоденної пяшчоти, у якій ми повинні пробивати так само, один до одного, у звичайних словах, про які згадував часто і згадує постійно, можна сказати, Папа Францішек. Пам'ятаю, колись у зустрічу сім'яв у Римі, і Папа Францішек дивно не сказав нічого надзвичайного. Сказав просто сім'ям прості слова, що прошу вас часто у ваших сім'ях користуйтеся словом «дякую», «прошу», «перепрошаю». Нічого більше папа не сказав. «Дякую», «прошу», «перепрошаю». І після, якби попросив усіх присутніх, усіх так, якби рукою ще, як дирижер показав так, всі разом повторіть «дякую», «прошу», «перепрошаю». Te proste słowy mogą tak mocno pomieniać odnosiny nasze, siemiejne. Батьков до дітей, дітей до батьків, брата до сестри, сестри до брата, сестри до сестри, брата до брата, жонки до мужа, мужа до жонки. To вельми, вельми proste i вельми ważne. Хочу jeszcze na początku, teraz jeszcze pomolić do Maci Bożej. Do naszej Maci, najprycharzejszej, najlepszej, najcudowniejszej, щоб ona zastupała się za nas, щоб ona допомагала нам. Як завжди з молитовника Бог добрий. На сторінці сторонка 32 і 33, вірніше, 33. Помолимося відомою нам усім молитву, відомою, добре її відаємо. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona tymi żonczynami i błogosławiony płód łonia Twojego, Jezus. Święta Maryja, Maci Boża, mali się za nas grzesznych, ciapier i u chwilinu śmierci naszej. Amen. Дорогие, якая гэта пяшчотная молитва. Вітаем Марыю, радуемся ёю. Вітай. Просты словы. Хочу сёння разом з Марыяй разважаць, вось бо яна хрысціянка, яна першая сярод людзей, якая выканала Божий план. А Божий план для нашага жыцця гэта любоў. Гэта тая пяшчота, дабрыня, міласерднасць,
Это ўсё гэта, што чаму нас вучыць сам Бог, якім аб'яўляецца нам сам Бог. Звычайна, усе запаведзі Божыя, і ў тым ліку 10 Божых запаведзяў, вучаць нас як бы так сур'ёзна, строга, там не будзе у цябе іншых багоў апроч мяне, там потом не забівай, не чужавож, не крадзі. Гэта ўсё так гучыць вельмі строга, не пяшчотна. Але гэта стары запавет. А Езус кажа, я прыйшоў выпаўніць. Я прыйшоў гэта завершыць. Гэта і завяршэннем ўсіх Божых запаведзяў ёсць запаведь любові. Запаведь, мы ўсё гэта павінны выконваць. 10 Божых запаведзяў мы павінны выконваць з любов'ю. Не таму толькі, што я баюся ад страха, чтоб не нарушыць. Не. Езус як бы дапаўняе, як бы усавершэнствуе, удасканальвае запаведь, дае любоў над усім. І в духу любові, вось тут ёсць месца для гэтай пяшчоты, для гэтай чугасці, нават в гэтых паважных, строгіх Божых запаведзяў. В духу любові выпаўняць усё, таму што люблю. І тады не будуць мне страшныя Божыя запаведзі. Я буду імі радавацца, яны будуць для мяне як абарона, каб не страціць любові, каб не страціць гэтай пяшчоты Божай, Божай ласкі, Божага шчасця, Божай дабрыні. Гэта будзе для мяне абарона вельмі вялікая. І таму заахвочваю, дарагія, каб мы так глядзелі, з пяшчотай, так як мы кажам, напрыклад, малітву «Вітай, Марыя». Мы ей кажам, як анёл, пяшчотна, вітай, поўная ласкі. Яшчэ Марыя. Марыя. Гэта вельмі важна. Вельмі важна, каб мы адзін аднаму не баяліся казаць па імені. Брат да сястры, сястра да брата асабліва. Маці да сына, бацька да дзяцей таксама, тата, мама кажуць па імені. І вельмі добра, я радуюся, калі хтосьці мне звяртае ўвагу. Бывае, так, бывае. Я кажу, ну, падай гэта. А хтосьці мне так як бы на зло, але хоча вучыць добраму. І я радуюсь гэтаму. Кто, но? А, перапрашаю. Там Оля, Катя, хтосьці яшчэ там, Пётр, Франек, Юзік там, падай, калі ласка, Павел, падай там, дапамажы. Казаць імя, калі звяртаемся да кагосьці. Калі гэта, звычайна, до мамы і таты, так як нас навучылі бацькі. Яшчэ памятаем па-стараму. Гэта таксама знак пяшчоты, знак такой любові да бацькоў незвычайнай. Калі ў нас засталося гэтае вы, да мамы і таты кажам. Вы, мама, любіце мяне. Цяпер, звычайно, пераходзім больш на ты, нават дзеці маленькія кажуць, мама, ты дай мне гэта. Ну, добра, што ёсць хоць слова мама або тата, каб уже не было так, як сяброўка якасьці цалкам. Не, пра гэта будзем іншым разам яшчэ казаць. Але таксама гэта і мама слова, тата, гэта таксама пяшчота. Гэта таксама моя пяшчота. Як нам цяжка, заўважце, як нам цяжка казаць пра тату нават свайго, што мой тата. Кажам часцей отец, отец мой. З такім отец, такім жорсткім, без чугосці, без гэтай дабрыні. Асабліва гэта в адносінах да таты. До мамы часамі таксама. Маць, маць моя, мама, тата. Ось так вучыць нас Святое Пісанне. Так вучыць нас Єсус. Єсус. Хто моя мать, хто мой бацька? Те, якая выконваюць волю Бога. Гэта мої найбліжэйшыя.
Witaj Maryja, pełna ja łaski. My chwalim Maryję. My chwalim Maryję. Każem, da ja je pieszczotna, tak czuła, pełna ja łaski. Jakby tak nam nauczyć malica z pieszczotej. Malica tak z lubowiu do Maci Bożej. Nie prosto pałtaraś. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi rzecz. Pieszczotno. Ja nie ujawляю, kiedy tam anioł zjawił się, albo święta Elżbieta, siostrzecza Maryi z Elżbietą, i tam tak samo to było. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою. I Elżbieta każe, błogosławiona Tymi żonczynami. I błogosławiony płód łonia Twojego. To nie mogło być takim suchim, bezemocjonalnym. Nie, tam było pełne emocji. Człowiek radował się człowieku. Tego od siebie nie weźmią. Nie trzeba siebie obmanywać. Wiecie, może ktoś ci posłuchać tej katechezy i zrazu podumać, o, ja z dzisiejszego dnia budu już tak robić. Nie będziesz. Nie. Trzeba spoczatku zwiernuć się, właśnie na przykład do Maryi. Do Maryi. Trzeba spoczatku zwiernuć się do naszego niebiesnego Ojca. Tatusia. Abba. Jezus nazywa je Ojca Niebiesnego. Abba, tatuś. Tatuś. I trzeba prosić, nauczy Ty mnie, Panie Jezu, temu. Nauczy. To nie prosto. Zauważam, my możemy chutko z dnia chłoczyć, możemy chutko odkinąć. Aj tam, nie budu. Aj, i on mnie nie obraził, ja na mnie nadajęła, nie budu tak. Chaj sobie będzie jak było. Nie. Tak nie może być jak było. Powinna być lepsz. Zawsiody lepsz. To jest obraz tej pieszczoty. Dobry nie. I dobraż tu umiejem, zauważcie, umiejem, nie tylko dzieci przychartać maleńkich dzieci i młodzieńców. Nam to prosto idzie. Imi radować się. Ale umiejem tak samo i podrostków naszych dzieci tak przygarnąć do serca i zachcieć nawet od nich jakieś pieszczoty. Dorosłe ja, tak. Ale im dają tak samo dobryniu pieszczotu. Tak, to Boża łaska, Boży dar. Trzeba Jego prosić. Jezu, Maryja, nauczycie mnie lubić. Nauczycie mnie lubić tak, jak Wy lubili. Z pełnymi być dobroty, pełnymi pieszczoty, pełnymi czułości, pełnymi miłosierności, pełnymi jednym słowem lubowi. Tej lubowi, jaką objawił nam Jezus. Jezus jak krynica lubowi. Nie ma je starania. Tak, ja powinien starać się, ja powinien robić wszystko, aby mnie otrzymywało się. Ale zauważcie, kiedy w człowieku jest, to ja nazywam iskra, dar, a on u każdym z nas jest z momentu chrztu świętego. Jest. Kiedy u nas jest ten dar Boży, wtedy my prosto powinny jako jakby wypuścić z siebie, dozwolić służyć tym darom dobryni, miłosierności, czułości, pieszczoty, służyć, nie być żorstkim, nie być twardym. Wiedajem, jak nam nie podoba się, kiedy z nami postupają jakoś tak żorstka, twarda, bez miłosierności, niedobre tak. My wiedajem, jak to nam trudno, ciężko przyjąć i my nawet buntujemy. Tam glady wiedajesz, a sam tak samo możesz robić dobro, robić lubow, robić swoje słowy, gesty dobrymi, miłosiernymi, pełnymi pieszczoty, takiej czystej pieszczoty, czyścini, świętości. Robić tak, jak uczyć nas Święte Pisanie. I znowu wracałem się do Elżbiety. I ona tak spontanna. Witaj Maryja, pełna ja łaski. Błogosławiona Tymi żonczynami i błogosławiony płód łonia Twojego. Chwalić Maryju. Błogosławię ja je. A kolki my siebie błogosławimy.
Знов проявлення пяшчоти. Idź з Богом, дитя. Idź з Богом, моя любимая дочка. Idź з Богом, так, з Богом. Що з Богом? Це є вираз так само. А проявлення пяшчоти. Idź з Богом, нехай Бог тебе веде. Ангелів тебе, аньолів, оховників на дорогу. Нехай яны ведуть, нехай яны допомагають. Нехай яны будуть з тобою. Це так само вельми важно. Вельми важно. Вітай, Марія, повна ласки. Пан з тобою, Пан з тобою. Колькі тут радості. Чи це страх? Чи це няшчасце, што Пан з тобою? Гэта радасць. Нехай з тобою будзе Пан. Так сказаць. Ідзі з Богом. Адказваем. Застаньцеся з Богом. Як гэта добра, калі мама, тата робіць крыжык дзіцяці, калі яно выходзіць у школу. Ідзі з Богом, мой дарагой, моя дарагая. Праяўленне гэтай пяшчоты. І гэтаму вучыць Святое Пісанне нас пастаянна. І хрысціянін, праўдзівы вызнаўца Хрыста павінен быць такім, павінен не баяцца быць пяшчотлівым. Колькі раз святы Павел, пасланне да Каласанаў, Эфесцаў, потом так само і першае пасланне святого Петра. Апраніцеся у сардэчную міласэрнасць. Разумееце? Апраніцеся, это Каласанаў 3:12. Апраніцеся у сардэчную міласэрнасць. Зараз знайду. Гэта таксама знак пяшчоты. Гэтая сардэчная міласэрнасць. І маем быць як бы апранутыя. Гэта павінна быць нашым, так скажем, нормальным станам. Гэта быць як бы унутры сардэчнай міласэрнасці. Так хоча наш Пан. Так вучыць наш Пан. Зараз знайду. Ёсць тут Каласанаў 3:12. Каласанаў, да? 3:12. Апраніцеся ж, як выбранцы Божыя, святыя і умілованыя, у шчырую міласэрнасць. Далей, святы Павел кажа, лагоднасць, пакору, далікатнасць, даўгацярплівасць. Апрануцца. Гэта як бы на сабе, або у сабе і на сабе, каб гэта з нас выхадзіла звонку да людзей. Апраніцеся ў сардэчную міласэрнасць, шчырую міласэрнасць, лагоднасць, пакору, далікатнасць. Як гэта важна. Даўгацярплівасць, церпячы адзін аднаго і даруючы сабе ўзаемна, калі хто на каго мае крыўду. Як Пан дараваў вам, так і вы. Тое, што я сказаў апошнім разам, найвялікшым знакам гэтай пяшчоты, міласэрнасці, дабрыні Пана Бога, гэта прабачэнне. Як ён пяшчотліва нам прабачае. У Пану Богу няма. Ну ладно, прабачаю цябе. Ён з пяшчотай прыходзіць, з пяшчотай прабачае, з пяшчотай чакае. З гэтай, як мы тут прачыталі толькі што, з гэтай далікатнасцю. Мы яго абражаем, мы яму робім крыўду кожным грахом. І Пан Бог мог бы быць пакрыўджаным. Таким, что обиженным, таким, ты меня так зачем? Нет, нават калі мы глядзім на крыж, заўважце, няма ў Пану Богу гэтага. Няма крыўды, ёсць прабачэнне. Ойча, прабач, бо не ведаюць, што робяць. Такая пяшчота Пана Бога. І не бойся быць і ты таким пяшчотлівым, таким далікатным.
nie bój się. Nawet kali ktoś ci suprać ciebie, coś ci zrobił. Budź dalej dobrym, miłosiernym, pieszczotnym, czułym. Nie takim, ja zaraz tobie pokażę. Ty mnie nie tak obwiedził. Nawet kali heta jest, zaprawdy nas pokryłdzili. Nie tak jakby, ale zaprawdy. Trzeba pieramachczy, trzeba być apranutym. Jeszcze raz przeczytaję. Apranutym, jak święty Paweł każe nam. Apranutym. Jak wybrańcy Boży ja, święty ja i umiłowany ja. Apranijcie się. Uszczyruj miłosierność, łagodność, pokoru, delikatność, długocierpliwość. Cierpiacze один одного i daruючи sobie wzajemna. Kali kto na kogo mає кривду, jak Pan darował wam, tak i wy. A ponad усім гэтым апраніце się u любов. Tak. No nie może być lubowi bez tej prostej, zwyczajnej dobryni, ciepłyni, tej delikatności. No nam nawet ważka, ciężko ujawić sobie, jak tam сказать komuś coś takiego, ja ciebie lubię. Nie, zawsze to każę z jakości tam pieszczotej, delikatnością. Lubię ciebie, ty dla mnie drogi, drogaja. I to zwyczajno, my to przyjmujemy, że to tak jest i tak powinno być. Niechaj u naszym chrześcijańskim życiu będzie jak najbольше tego. Jak najbольше. Bez strachu. My boimy się. Tak, strach zatrzymuje nas. Nie dozwalaje nam być czułymi, delikatnymi, pieszczotnymi. Nie dozwalaje. Nie dozwalaje nawet przejawić emocji. My, jak my każemy, czujemy, tak? Ja czuję, że ty dla mnie nie wielmi drogi. No ale nie umiemy to pokazać. Nie umiemy, nawet ułybki nam. Boimy się ułybnąć liszni raz. Ale to przejawienie u chrześcijańskim życiu powinno być jak najczęściej. I mnie nie wielmi podobała się wasze świadectwa. Niejednojcze ja czuł takie świadectwo od was, drogie, od was. Kiedy wy sami każecie, ktoś ci tam was sustrzał, czy na ulicy, czy w transporcie, czy w kramie i każe, a wy trochę tak łybajecie się, a wy, nawierno, wierujący człowiek. I jak takie świadectwo prostoje, niejednojcze czuł, już mnogo razy w życiu ja czuł, od was, że ludzie rozpoznawali was jak wierujących. Тому, że przejawiali wy, глядите, prostaja łebka, uśmieszka. I już ludzi radują się. Już ludzi baczać u was wierującego człowieka. Tak, bo pieszczotliwy Bóg, dobry, delikatny, i On dopomagaje nam swojej delikatnością, swojej lubowią, dopomagaje nam tak samo być, choć w jakości tam czascy takimi. I my powinny być takimi. Prosto тому, że Jezus nas nauczył. Prosto тому, że Jezus tak chce. Chce witaj Maryja, pełna ja łaski, pełna ja łaski. Pełna ja łaski to duchowne wrażenie, tak? Że Maryja pełna ja łaski. A czy my każemy, ci my każemy proste słowa, ja skażę больше proste słowa, ci my każemy один одному, jak dobrze, że ciebie baczę. Dziękuj Bogu, że ty jest. Jak nam to potrzebne. Nie boяться, nie połachаться один одним, że ktoś ci przyszedł, ktoś ci jest, ale dziękować один za одного. Dziękuj, że ty jest, dziękuj, że przyszedł, dziękuj, że potelefonował. Dziękuj, że w ogóle, no jest ty, prosto jest. To przejawienie pieszczoty. My taki думаем, ja wierzę mocno, że mnogi z nas, mnogi radują się один одним, gdzieś ci tam zadumywują,
Jak добра, што ў мяне ёсць моя жонка, як добра, што ў мяне ёсць мой муж. Як добра, што мы маем дзяцей, як добра, што ў мяне ёсць тата, ёсць мама. Мы задумываемся, а чаму не скажам, мы гэта як бы внутры апранутыя, то возьми цяпер снаружи, звонку, адзень і скажы гэта маме, тату, скажы сястрэ, брату, скажы дачке, сыну. Скажы, не бойся. І так вакол. Вітаць адзін аднаго з радасцю, поўная ласкі. Бачыць у другім чалавеку Бога. Поўная ласка, гэта значыць поўная Бога. Поўная яго пяшчоты, любові, дабрыні і святасці. Поўная ласкі. Вітай, Марыя. Пан з табою. Пан з табою. Яшчэ больш падкрэсліваецца, што Пан ёсць з табою. І вельмі добра, што мы ўмеем таксама в духоўных справах пахваліць адзін аднаго і быць пяшчотлівым. Сказаць, добра, што ты сходзіў в касцёл. Добра, што памаліўся. Дзякуй табе за малітву. Дзякуй, што ты не забыў. Вось духоўна падтрымаць. І калі хтосьці ідзе да касцёла таксама, в сямейным коле, памаліся за мяне. Я патрабую, мне патрэбна твоя памяць пяшчотная перад Богам. Памяць добрая, ласкавая перад Айцом Нябесным. Гэта для нас усіх усё вельмі важна. Няхай Jesús нам у гэтым дапамагае і Маці Божая. За мною, як бачыце, образ Маці Божай, незвычайны образ. Маці Божая Гвадалупская, з Гвадалупы, з Мексыкі. Прывезены мною, дзякуй Богу за тую магчымасць быць там у ней, маліцца да ёй зблізка. Цудоўны образ. Яна там явілася 500, больш крыху, чым 500 гадоў таму, ці амаль 500 гадоў таму, святому Яну Д'его, Ян Якуб, Хуан Д'его, Ян Якуб, два імёны. Гэта індзеец ма. І папробуйце знайсці гісторыю гэтага яўлення Маці Божай там в Гвадалупа, на гаре, калі ён ішоў да касцёла, Маці Божая з'явілася яму. І як яна звярнулася да яго? Мой наймілейшы сыночку. Мужчына, якому было, здаецца, за 40, можа і нават 50, не памятаю добра, но не быў сыночкам, не быў падросткам якімсьці. Ён быў зрелы мужчына. І Маці Божая, якая звярнулася да яго, яна кажа, мой наймілейшы сыночку, мой найдаражэйшы сыночку. Не просто сыну, не просто дарагі, не просто, мілы, наймілейшы, найдаражэйшы сыночку. І як пяшчотна там Маці Божая звяртаецца да яго. Не бойся, ідзі до біскупа, скажы, што я табе явілася. Скажы, каб тут пабудаваў касцёл. Але як я гэта зраблю? Кем я? Ён баяўся, ён быў, перажываў. Як я гэта зраблю? Я просты індзеец, просты мужчына, просты мужик, простой цалкам просты. Як я гэта зраблю? А Маці Божая, не бойся, мой сыночак. Ідзі. Ён усё выпаўніць. Я зраблю ўсё, што ён будзе кажаць. І так атрымалася, што сапраўды біскуп першы раз. Пачытайце гэту гісторыю самі. Знойдзеце Маці Божая Гвадалупская, з Гвадалупы, з Мексыкі. Вельмі цудоўная гісторыя. І колькі там незвычайных рэчаў. І нават в самай выяве Маці Божай, в самым гэтым абразе. Маем розныя выявы Маці Божай. Але гэты вельмі цудоўны. І такі пяшчотны, настолькі быў блізкі да сэрца, увага, да сэрца індзейцаў, што калі аб'явілі гэты абраз, паказалі, аб'явілі тое, што Маці Божая казала, што каб яна казала, каб усе звярнуліся да яе сына Езуса.
Калі Хуан Диего, Ян, Якуб сказаў гэта усім праз біскупа, потым праз касцёл, калі людзі поверылі, то за перыяд 2 гадоў ахрысцілася амаль уся Мексіка, усе ацтэкі, мае, якія яшчэ жылі, бо іх многіх позабівалі. І яны сябе забівалі взаимно, вельмі, вельмі жестока, вельмі страшна. Там было так жестока, не хочу расказываць, там страшно, там было вельмі страшна жыць, нават да часу, калі канквістадоры прыехалі. Яны таксама часамі паводзілі сябе вельмі страшно, але паратункам быў касцёл, былі францішканцы і іншыя потом законы, домініканцы, якія прыхадзілі, якія прыгарталі гэтых людзей, і якія вучылі іх пяшчоты. А яны, гэтыя індзейцы, ішлі да Марыі, ішлі да гэтай найбольш пяшчотлівай, і у яе знайшлі сапраўднае суцяшэнне і адкінулі ўсе свае страшныя абычаі. Хопіць толькі сказаць, што дзесьці в 1480 якімсьці там годзе, значит, вельмі блізка да адкрыцця Амерыкі, там, у гэтай Мексіцы, ацтэкі, мае, якісьці там адно свята сваё, не памятаю дакладна, гэта можна таксама прачытаць в гісторыі свету, якісьці там адно свято в один дзень в ахвяру сваім ідалам склалі каля 60 000 ахвяр з людзей, людскія жертвы. Пры гэтым вельмі жестока. Або адсеклі галаву, або жывому чалавеку вырывалі сэрца. Гэта было вельмі страшна. І гэты жестокі народ, вельмі жестокі, страшны, дзякуючы дабрыні, делікатнасці, пяшчоты Маці Божай, гэты вельмі жестокі народ, ён зразу навернуўся, зразу стаў вельмі добрым і цёплым. Памятаю наше прабыванне в Мексіцы. Мы там цэлай групай паехалі, ну, невялікай групай, 6 чалавек. Як нас добра прымалі, як сардэчна, з якой любов'ю. Гэта было проста штосьці незвычайна. Незвычайна. Дзякуй Богу за Марыю, за гэтую добрую нашу пяшчотную маму. Хачу яшчэ раз нагадаць святого Бернарда таксама, які так пяшчотна гімны складаў пра Маці Божую. Нямнога іх перакладзена на беларускую мову. Можна чытаць іх на лацінскай мове, на французскай мове. Вельмі прыхожыя і вельмі пяшчотныя. Ён так звяртаўся да Марыі, як до сапраўднай матулі, мамусі такой вельмі блізкай. Заўважце, гэтая пяшчота, любоў, якая павінна быць в адносінах і да святых таксама, і да самого Бога, і да Пана Езуса. Заўважце, святая Кацярына Сіенская, святая Тэрэса з Авіля, яшчэ адна святая, не памятаю. Яны, калі убачылі укрыжаванага Пана Езуса, калі убачылі вялікі крыж, не проста крыжак, які стаяў у дому, дзесьці там, як дзеці, убачылі вялікі крыж. Яны, як дзеці, 6, 7, 9 гадовыя, усклікалі, крыкнулі прям: «А хто табе гэта зрабіў, Пане Езу? Хто табе гэта зрабіў?» Разумееце? Пяшчота дзіцяці. Мы глядзім на крыж, і нас гэта палохае. Мы спужаныя, спалоханыя. Як часамі ёсць якасьці такая выява. Камусьці я апошні раз так паказваў гэтага Езуса замучанага, закрваўленага, дзесьці ў касцёле у Беларусі я там сфотаграфаваў. Камусьці там паказаў, пасля прыехаў у Мінск, не памятаю, дзе дакладна. «А што ты паказваеш? Не паказвайце мне такога!» Замест паказаць сэрца, дабрыню. Гэта так частка нашага жыцця, духоўнага жыцця.
ale i zaprawne życia, to my ukrzyżowali. To my zniszczyli Pana Jezusa. To my Jego ubiczowali, cierniem wieńczali. I tu tak samo trzeba projawić tę pieszczotu do Pana Jezusa. Panie Jezu, swoimi postupkami, swoim życiem хочу облегчить Twoje pokuty, cierpienie, Twój krzyż. Panie Jezu, хочу być z Tobою, хочу облегчить cierpienie, krzyż każdego człowieka, mojego brata, mojej siostry. Хочу być czułym, dobrym, pieszczotliwym, miłosiernym, lubiaczym, delikatnym, łagodnym. Niechaj усіх te думки w nas будуть. Niechaj nam Jezus допомагає у гэтым. Niechaj Jego naja łaska wiedzie nas. Tak wielmi nam On potrzebny. Tak trzeba do Jego zwiertаться. Serdeczna i do Maci Bożej. Nie boяться прижаться. Nie boяться czasami wziąć u ruki krzyż, nawet больше, czym ten maленький, nie? Wielki krzyż wziąć i przyjrzeć do siebie. Усім серцем прижать. З любов'ю, з піщотою. Єзу, Тебе так покривдили. Ти пробачив, і я Твоє ім'я пробачаю. Я хочу пробачить. Я хочу, кабы ж так не было. Учиться этому. Так. И не переставать учиться. Дякую вам, великий. На этом будем заканчивать. Нехай любов Пана Єзуса в'яже вас. Нехай Його піщота допомагає нам. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonczynami i błogosławiony płód łonia Twojego, Jezus. Święta Maryja, Maci Bożeja, mali się za nas grzesznych, ciapier i u chwilinu śmierci naszej. Amen. Do popatrzenia, do następnej sustry.